Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, збираемся сегодня на святой мши у 30-й день пасля смерти ксяндза Яна Варанецкага, святара и пробашча гэтай парафіі. Хочу ўсіх сардэчна прывітаць на гэтай святой мшы. Вітаю сардэчна святароў, якія па-братэрску прыехалі падтрымаць свайго субрата малітваю. Вітаю родных і блізкіх, маму, брата, ксяндза Яна, якія сёння таксама моляцца з намі. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры, якія прыйшлі, каб засведчыць сваю ўдзячнасць для адданага пробашча, для адданага святара, каб засведчыць таксама сваю гатоўнасць памяці і мадлітвы, дапамогі, адзінай магчымай дапамогі, якую, як павучае нас наша вера, мы можам аказаць памерлым. Сёння 30-й дзень, і па-людску так можна сказаць, што гэтыя эмоцыі, якія чалавек перажывае, негатыўныя эмоцыі, звязаныя з адыходам чалавека з гэтага свету, а яшчэ больш звязаныя з адыходам маладога чалавека, святара, яны, можа, крыху сціхаюць. І вось гэтае сцішэнне дазваляе нам паглядзець на гэтую сітуацыю вачыма нашай веры. І менавіта да гэтага я сёння ўсіх нас запрашаю, каб мы хацелі паглядзець на гэта вачыма веры. Веры, якая вуснамі святога апостола Паўла кажа: «Лепей мне было падысці». І сёння я хацеў бы, каб мы убачылі
тую рэчаіснасць нашай веры, якая кажа, што мы адыходзім да лепшага свету. Мы адыходзім да спаткання з Панам Богам. Мы адыходзім у рэчаіснасць спаткання з нашым збаўцам, які ёсць сапраўдная любоў. Таму сёння, аказваючы сваю малітоўную ўдзячнасць, прагнем маліцца за святой памяці памерлага святара ксяндза Яна і прасіць для яго аб шчаслівую вечнасць. Вечнасць, якую ён абвяшчаў тут на зямле і да якой ён вёў кожнага, каго Бог ставіў на яго жыццёвым шляху. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебе просим, каб душа Твайго слуги святара Яна, якого при житті на гэтым свете Ты одарил святарскою годностью, тешилася вечною славою в владарстве небесным, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твайго Сына, які с Тобою живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги плачу. Моя душа згубила спокой, и я забылся про счастье. Тогда я сказал, загинула сила моя и мой довер до Пана. Згадай про мои покуты и недолю, про плын и артуту. Моя душа неспынна успоминае про гэта и марнее ува мне. Гэта я нагадываю своему сердцу, тому и мою надею. Літасці Пана мы не пазбаўлены, бо не скончылася яго міласэрнасць. Яна аднаўляецца кожную раніцу, бо вялікая вернасць Твая. Пан – моя доля, кажа моя душа, таму я спадзяюся на яго. Пан добры да таго, хто на яго спадзяецца, і да душы, што яго шукаем. Добра, калі чалавек цярпліва чакае збаўлення ад Пана. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Убачу добрыню Пана у краіне живых. Убачу добрыню Пана у краіне живых. Пачуй, Пане, голос мой, калі я клічу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа моё сердце, шукайте ягонага обличчя. Убачу добрыню Пана у краіне живых.
шукаць Твайго аблічча, Пане, не хавай ад мяне свайго твару. Слугі свайго не адкідай у гневе, Ты моя дапамога, не адкідай мяне. Бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Убачу дабрыню Пана у краіне жывых. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наблизилося владарство Божие, кайтеся и верьте у Евангелия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав народу: «Усё, што дае мне Айцец, да мяне прыйдзе, і таго, хто прыходзіць да мяне, я не адкіну, бо я сышоў з неба не для таго, каб чыніць сваю волю, але волю таго, хто мяне паслаў. А воля таго, хто паслаў мяне, такая, каб з усяго, што ён даў мне, я нічога не страціў, але каб уваскрасіў у апошні дзень. Бо такая воля Айца майго, каб кожны, хто бачыць Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае. І я ўваскрашу Яго у апошні дзень». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Святы Францішак Борджыя, будучы чалавекам каралеўскага двара, у 1539 годзе пасля раптоўнай смерці 36-гадовай каралевы Ізабелы Партугальскай, якую лічылі добрай, высакароднай і прыгожай жанчынай, павінен быў суправаджаць яе цела да магілы ў Гранадзе. Калі пасля шматдзённага падарожжа ва ўмовах страшнай спёкі труну перад пахаваннем адчынілі, усе разбегліся з-за агіднага выгляду цела каралевы і жудаснага смуроду. Але святы Францішак, асветлены Божым святлом, застаўся разам з целам сузіраць марнасць гэтага свету. Гледзячы на яго, ён сказаў: «Дык гэта ты, моя каралева, гэта ты, перад якой столькі магутных гэтага свету схілялі калені ў пашане. О, моя пані Ізабелла, куды знікла твоя веліч, твоя прыгажосць?» Глыбока ўражаны зменамі, якія смерць прынесла твару гэтай найпрыгажэйшай жанчыны свайго часу, ён сказаў сабе: «Дык вось, як веліч і моц гэтай зямлі заканчваюцца. Таму ад сённяшняга дня я хачу служыць Пану, якога смерць
у мяне не забярэ. І сапраўды з таго часу ён ахвяраваў усё любові да ўкрыжаванага Хрыста. Даў таксама абяцанне стаць манахам, калі перажыве сваю жонку, што пазней і сапраўды выканаў, уступіўшы ў таварыства Езуса. Як часта сам успамінаў, смерць каралевы Ізабеллы паклікала яго да новага жыцця. Паважаныя святары, на чале з ксяндзом Віталіем, ксяндзом пробашчам парафіяльнай супольнасці ў Ашмянах, шаноўныя законныя сёстры, дарагія родныя і блізкія святой памяці ксяндза Яна, мілаваныя ў Хрысце Пану нашым збаўцы, браты і сёстры. І зноў мы сабраліся ў Ашмянскім касцёле, вакол алтара Хрыста, валадара жыцця і смерці. І зноў супольна ўспамінаем імя ксяндза Яна пры гэтым алтары з аказіі 30-го дня пасля смерці таго, хто штодня складаў на гэтым месцы ахвяру святой мшы. Цяпер гэта еўхарыстычная ахвяра складаецца за яго душу. Літургічная рэформа пасля Другога Ватыканскага сабору, каб больш падкрэсліць супольнасць касцёла, аб'яднала усіх святара і вернікаў у адну супольнасць вакол алтара, звяртаючы нашу увагу на аспект вячэры Хрыста, а менавіта спажывання цела і крыві Хрыста ў братэрскай і сястрынскай супольнасці любові. Як памятаем, падчас пахавання труна з целам святой памяці ксяндза Яна стаяла перад алтаром і перад нашымі вачыма у парафіяльнай супольнасці малітвы, любові і пакланення Богу. Браты і сёстры, прайшло ўжо трошкі больш за 30 дзён ад моманту смерці пробашча парафіі Ашмяны. Шмат было малітвы, чування, святых імшаў, словаў падзякі, спачування, падтрымкі, суцяшэння, кветак, слёзаў. Сёння хочам паглядзець у святле Божага Слова і адыходу ў вечнасць нашага брата ксяндза Яна на нас, на нашыя душы і жыццё. Таму што мы адна супольнасць Божага касцёла. Святары, кансакраваныя асобы і свецкія вернікі, якія стаяць вакол аднаго алтара Пана. Жывыя, якія пілігрымуюць праз гэты свет да дому Айца. І памерлыя, якія праходзяць ачышчэнне ў чыстцы альбо ўжо трыумфуюць з Богам у хвале неба. Усе мы адзін касцёл. І аб усіх у гэтым касцёле Пан Бог, наш найлепшы Айцец, клапоціцца. Пан добры да таго, хто на яго спадзяецца, і да душы, што яго шукае. Першае чытанне з кнігі «Плачу» нам сёння аб гэтым нагадвае. Добра, калі чалавек цярпліва чакае збаўлення ад Пана. У адной акламацыі перад Евангеліем мы чуем наступныя словы. Наш збаўца Езус Хрыстус знішчыў смерць, а жыццё асвятліў праз Евангелие. Гэтыя словы напамінаюць нам аб тым, што Езус Хрыстус другая асоба на свяцейшай Троіцы, Ён, які з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём, які памёр за нашыя грахі, які з мёртвых паўстаў, што толькі Ён ведае аб'ектыўную праўду аб чалавеку і свеце, у тым ліку і аб тым, што будзе пасля смерці. І дае нам, людзям веруючым праз сваё слова, асабліва праз Евангелля, якое абвяшчаецца ў касцёле, гэтую праўду спазнаць, каб не жыць усляпую, не памыляцца у сваім зямным жыцці. Мінуў месяц. Што адбылося з намі, з нашымі душамі, з нашым жыццём?
Смутная падзея ў жыцці святога Францішка Борджыя, аб якой мы чулі на пачатку, дапамагла яму навярнуцца, адвярнуцца ад марнасці гэтага свету і павярнуць сваё жыццё ў накірунку Бога і яго спраў. І, як ён сам сказаў, паклікала яго да новага жыцця. А да чаго прывяла нас смерць і пахаванне святой памяці ксяндза Яна? Святы Каміль де Леліс, стоячы над магіламі памерлых, казаў сабе: калі б яны вярнуліся да зямнога жыцця, на што б яны не былі гатовыя дзеля жыцця вечнага. А я, у якога яшчэ ёсць час, што раблю для дабра сваёй душы? У Божай задуме смерць святой памяці ксяндза Яна павінна весці да навяртання да жыцця ў Божай ласцы, да паглыблення веры ў жыццё вечнае, да ўзрастання спадзявання на Божую міласэрнасць, да памнажэння ў нашых душах любові да Бога і бліжніх, з якімі нам, быць можа, ўжо мала засталося разам быць на гэтай зямлі, да больш адказнага перажывання нашага жыцця, да ўсведамлення таго, што святарства – гэта не прыватная справа, яно Хрыстова. Кожны святар належыць Хрысту і ў жыцці, і ў смерці. Ты святар навекі, усюды і заўсёды. Як мы перажываем жалобу? Чаму ў жыцці некаторых з нас не хапае хрысціянскага вымярэння, пастаянства у малітве і жыцця ў Божай ласцы? Чаму так шмат людскіх, а нават і грэшных спосабаў дапамагчы сабе пераадолець смутак і пачуццё самотнасці, пустаты, забыцца? Чаму? Таму што з верай і пакорай праблемы ў нас. Недахоп веры, недахоп пакоры, як трыванне ў аб'ектыўнай праўдзе аб Богу, чалавеку і свеце, нібы падвешваюць чалавека ў пустату, асабліва ў крытычных сітуацыях нашага жыцця. Рэгулярна прыходжу як пробашч да пэўнай старэйшай асобы, якая мае ўжо больш за 90 гадоў, сакраментальнай паслугай у першыя пятніцы месяца. І апошні раз пасля споведзі, перад тым, як удзяліць святую камунію, заўсёды яшчэ трошку паразмаўляю з гэтай бабуляй, бо яна жыве адна, мужа, дзяцей не мае, ніколі не мела. І так пытаюся, як справы, што ў вас новага. І ў пэўным моманце гэта старэйшая асоба гаворыць пробашчу: а там нічога няма. Дзе там? Пытаецца пробашч. Ну там, пасля смерці. Пробашч з вялікім здзіўленнем кажа: чаму? Пані не верыць, што ёсць неба, чысцец, пекла. Пекла, проша ксяндза, тут, бо я вельмі цярплю, мае праблемы са здароўем. Паглядзіце, калі чалавек перажывае якую-то цяжкую крытычную сітуацыю, яго як бы падвешвае ў паветры, калі ёсць недахоп веры. І першая рэч, якую нам трэба зрабіць, калі з намі так ёсць, это прыняць Божую праўду аб сабе. У святле Божага Слова пакорна прыняць тое, што мы з'яўляемся Божымі дзецьмі, але і грэшнікамі, якія патрабуюць збаўлення. І гэта паставіць нас на фундамент, ад якога можна адштурхнуцца, каб узляцець узвыш, да Бога. У святле Божага Слова трэба нам усвядоміць і прыняць тое, што розум і воля чалавека з дапамогай Божай ласкі здольныя кіраваць нашымі пачуццямі. Ты і я здольныя з Божай дапамогай таксама не паддацца спакусе. Ты і я можам цярпенне, якое нас сустрэла, выкарыстаць для дабра і збаўлення душаў сваё і бліжніх.
Гэта першая рэч. Стаць у праўдзе, у пакоры. Гэта нашая вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце Пану наш. Святары добра памятаюць гэтыя словы. Мы, магчыма, таксама яны гучаць падчас сакраменту хросту. І таму другая рэч, якой мы патрабуем, гэта вера Касцёла. Патрабуем супольнасці Касцёла, навучання апосталаў і айцоў Касцёла. Патрабуем веры і прыкладу святых, сведчання веры сучасных нам католікаў, якія стараюцца жыць у сучасным складаным і поўным супярэчнасцей свеце з Богам і па-божам. І гэта моцны фундамент праўды, які дазваляе упэўнена крочыць па цвёрдай зямлі, а не па якойсьці багне, на першы погляд, рацыянальных тэорый і мудрых меркаванняў адносна жыцця вечнага. Пакора і вера. Вера і пакора. Пакорная вера вяртае нас на шлях надзеі і любові. І узгаданая вышэй бабуля, між іншым, кажа іншае, што святая мша для яе, якую яна слухае на радыё кожную нядзелю 8:15, і калі святар прыходзіць да яе з Панам Езусам, гэта яе адзіная радасць. Калі чалавек вяртаецца да фундаменту, калі становіцца ў пакоры, прыходзіць у душу Божая ласка, якая перамагае нашу слабасць. І варта нам вяртацца да гэтых простых рэчаў, да фундаменту. Маліцца шчыра, як дзіця, актамі надзеі, веры, любові. Веру ў Цябе, Божа вечны, Тройцы адзіны спрадвечны. Веру ў тое, што аб'явіў Ты, Божа. Твоё слово памыляцца не можа. Давяраю, бо Ты верны. Всемагутны і міласэрны, дай грахоў мне адпушчэння, ласку і вечнае збаўленне. Божа, хоць Цябе не разумею, ды найбольш любіць умею за ўсё, што створана Табою, Тваёй бязмежнай дабрынёю. Шкадую за злосць маю, бо цаню любоў Тваю. Май літасць да грэшнага мяне, бліжнім прабачаю дзеля Цябе і прашу аб жыцці вечным для святой памяці ксяндза Яна. А сваё пакорнае амен няхай кожны з нас скажа Богу у цішыні свайго сэрца. Удзячныя Богу за ласкі, якімі Ён адарыў памерлага святара Яна. На працягу яго зямнога жыцця просім аб вечнай узнагародзе для яго і аб суцяшэнні для яго блізкіх. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелія Хрыста, Ён сведчыў усім людзям пра праўду вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за памерлага святара Яна, каб, дзякуючы ахвяры Хрыста, ён мог радавацца жыццю вечнаму ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сям'ю блізкіх памерлага святара Яна, каб яны знайшлі суцяшэнне ў надзеі на спатканне з ім у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы атрымалі ласку добрай смерці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Божа Ойча милосердности, выслухай наши молитвы, якія мы узносим до Цябе, и одары слугу Твайго святара Яна радостью вечного життя. Праз Христа Пана нашего. Amen. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Яхай Бог, прими ахвяру с рук Твоих, На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Усемогутный Боже, праз гэтую найсвятейшую ахвяру учини, каб Твой слуга святар Ян у вечности спознал полноту таямницы збавлення, якой он з верою служил на гэтым свете, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. С Духом Твоим Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас будзе выдано. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца аферы. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Дасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владимиром і ўсім духавенствам. Пам'ятай про слугу Твого, ксяндза Яна, яку Ти палькав до себе з этого світу, для мой, який став просрос подобним у смерті Твого Сина і самоудельне життя воскресіння. Пам'ятай так сам братов і сестер наших, які посули надію на воскрешення, і просив, хто Твої ласці лишив з этого світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твого. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, кем мы служили удел у житті вечным, єдності з Богородицею Панною Марією, этим Юсуфом Обранником, с теми посланными всеми святыми, здалеку подобалися Тебе, каб зими мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Атрымалі мы Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить яго супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные.
Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. З духом твоїм. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Учви твои стоен, Пане, учви твои стоен, Пане, чекам на Тве змилование, чекам на Тве Niczym się nie trop, niczego nie bój, Bogu zaufaj, nic ci nie grozi. Niczym się nie trop, niczego nie bój, Bóg miłosierny,
przez łzy i ból, prawdę spotkania i miłość rozłąki. Piję ten kielich, gdzie słodycz i sól są zamieszani z nadzieją i męką. Niczym się nie trąb, niczego nie bój, Bogu zaufaj, nic ci nie grozi. Niczym się nie trąb, niczego nie bój, Bóg miłością jest. Молимся. Добрый Боже, принявший сакрамент збавления, покорно молим Тебе за Твоего слугу святара Яна. На землі Ти покликав його до служення Твоїм таємницям. Нехай же тепер на небі он спознає їх у повній правді і живе ими навеки. Праз Христа Пана нашего. Дякую всім за супольную молитву. Прошу таксама, каб на гэтым наша молитва не скончылася, каб мы заўсёды памяталі ў нашых молитвах пра памерлага ксяндза Яна. Можа, не толькі пра памерлага ксяндза Яна, але таксама пра іншых святароў, таму што святар у якімсьці сэнсе гэта той абяздолены чалавек, у якога няма сваёй сям'і. Ось, і сям'я гэта тая парафіяльная супольнасць, у якой ён служыць. Таму, калі ласка, пачуйцеся гэтай парафіяльнай супольнасцю, гэтай сям'ёю і гэтую малітву таксама узносьце аб вечную радасць, аб збаўлення. А я думаю, як ён будзе знаходзіцца побач з Панам, ён таксама будзе ахінаць нас сваёю малітваю. Праз хвіліну будзе благаслаўленне, святары пойдуць у закрыстую, пасля святой мшы родных, блізкіх, таксама святароў запрашаем на плебанію, на невялікую гасціну, а праз некалькі хвілін пасля таго, як святары пойдуць, распачнецца выставленне Найсвяцейшага сакраменту і ружанцовая малітва. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський. Ангел Панський звістував Панні Марії і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci